Прывітанне, сябры! Вы на канале Сепультура Элайф, і я Саша Чарнуха. І сёння вас чакае чароўнае падарожжа ў самыя нетры Беларусі, таму што для вас выступіць неверагодны беларускі гурт «Шума». Гэта канцэрт у Беларусі, таму што ён для ўсіх вас, для беларусаў па ўсім свеце. І ніхто не зможа забараніць нам хадзіць на канцэрты любімых гуртоў, танчыць і спяваць разам з імі. Калі у вас ёсць магчымасць, падтрымайце гэты праект, які працуе спецыяльна для вас толькі на вашыя данаты. А цяпер сустракайце на сцэне гурт «Шума». Дай мою силу,
Прывітанне, Руся, прывітанне, Лёша, рады вас бачыць, як настрой? Узаемна. Настрой класны, прывітанне таксама і табе, усім гледачам, слухачам. Спадзяюся, што ўсё ж такі наша музыка дойдзе і да Беларусі таксама, да роднай радзімы. Ужо дайшла, бачыш? Мы ў парадку, вось рыхтаваліся, чакалі сустрэчы. І, Лёша, ты маеш што сказаць? Всем прывітанне, радыя быць на такой ляснай пляцоўкі. Нам тут падрыхтавалі такія бахнаўскія кветкі. Усё вельмі файна. Ну вось, дарэчы, пра Багну я хацеў з вамі паразмаўляць. Вы пачалі адразу з трэка з новага міні-альбома, які выйшаў у мінулым годзе, з трэку Багна. Па маіх адчуваннях ён больш такі змрочны і андэграундны у адрозненне ад таго, што Шума рабіла раней. Гэта на вас так спрадвечная беларуская Багна паўплывала? Не, на нас паўплывала... Што на нас паўплывала? Ну, новы пераезд у новую краіну. Ведаеш, у эміграцыі, ну, бываюць свае складаныя станы. Вось, і мы, ну, заўсёды, калі знаходзішся далёка ад дома, то ёсць нейкая такая фігура, якая цябе цягне. Мы вось падумалі, што ў іншых культурах ёсць там пача-мама, маць-земля, нехта яшчэ ў беларусаў няма. І калі б у нас была такая маці-багна, вось такая нейкая фігура, як мамка нашай культуры, то, пэўна, яна б жыла ў балоце, ў багне. Вось таму мы стварылі такі вініл, вось, які так і называецца Багна, і там гісторыя, нібыта такі рытуальны танец, на які мы запрашаем людзей, мы разам з імі танчым, вось, ухваляем маму Багну, і у вініл гэтыя песні ўсе не вайшлі, але на жывых канцэртах мы спяваем спецыяльную песню пра маму Багну, якая выходзіць да дзяцей, і нагадвае, што помніце, чыі вы дзеці, адкуль вы ёсць. Гэта так, ну, заўсёды такі вельмі моцны момант на канцэртах. Спяваем паклоны роду, дзякуй дзяды, паклонімся роду. І сапраўды вось гэты багнаўскі канцэрт выглядае як балотны рытуал. Клас. Гэта вельмі класна гучыць. Я ўпэўнены, што і выглядае таксама вельмі чароўна. Я хацеў вось што спытаць у вас. Вы вельмі шчыльна працуеце з аўтэнтычным матэрыялам. А як у вас адбываецца вось гэты адбор матэрыялу? Каб вось вы пачулі спеў і зразумелі, вось гэта яно, трэба браць у працу. У нас ёсць некалькі такіх, як гэта сказаць, накірункаў працы, так, ці некалькі форм супрацоўніцтва. Я вельмі многа слухаю спеваў аўтэнтычных, адслухоўваю нейкія там здабыткі, некія людзі, якія таксама займаюцца этнамузыкалогіяй, ведаюць, што я займаюся, дасылаюць, мы мяняемся адно з аднымі. Ці, напрыклад, бяру платныя кансультацыі ў мастадонтаў, якія займаюцца прафесійна, калі, скажем, трэба знайсці нейкую галоўны спеў для купальскага варушніка. То бок я альбо шукаю сама, альбо купляю кампетэнцыі іншых людзей. І такім чынам у мяне ўжо назапасілася вялікая вельмі такая бібліятэка спеваў. А як зразумець, трапяць яны ў шуму ці не? Бывае так, што Лёша што-небудзь ты што-небудзь граеш на рэпетыцыі, хоп, спеў там паклаўся, прыгожа, мы адсылаем прадусару. Бывае, што прадусар, напрыклад, дасылае: «О, гляньце, рабяты, такі класны накід, калі ласка, паслухайце, ці вам вайбіць». І тады я магу прапанаваць адну ці дзве, тры песні назад і паглядзець, што з гэтага будзе. То бок гэта заўсёды такі жывы арганізм. Імправізацыя, як Лёша кажа. То бок я працую з аўтэнтыкай, адношу да Лёшы на тое, каб на сямейны савет, каб пасуе песня ці не, і калі так, то потым аддаем гэта прадусару, які робіць для нас ужо поўную аранжыроўку. Гучыць цудоўна. Но трэк «Нюка», ён нібыта спецыяльна створаны для берлінскіх рэйваў. А можаце пра сам спеў распавесці, пра яго гісторыю, пра што гэтая песня? Гэта жніўны спеў, і ёсць, ну, каля некаторых спеваў ёсць такія неправераныя фальклорныя плёткі. І вось «Ніўка» — гэта адзін з такіх спеваў, вакол якога ёсць неправераныя фальклорныя плёткі. Ёсць інфармацыя такія, я не ведаю, як гэта праверыць, але людзі кажуць. Людзі кажуць, што калі у жанчыны былі месяцоўкі, то жанчыны прыходзілі да жыта, якое расло, і сядзеліся ў сваіх спадніцах і спявалі, што «Ніўка, ніўка, дай маю сілку», то бок «Мая кроў дае сілу табе, жніво, тваёй зямлі, а ты, калі ласка, вырасці зерне, якое б магло карміць маю сям'ю». Вось такі ўзаемаабмен жаночай энергіі з зямлёй.
Цікавая гісторыя. Ну, слухай, гэта вельмі добра кладзецца у логіку яшчэ аднаго твайго праекту спевы. Мне падаецца, што гэта вельмі гарманічна гучыць у кантэксце спеву менавіта. І вось хацеў запытаць у цябе пра гэтую гісторыю з польскім шоу талентаў, на якім вы ўдзельнічалі. І, на жаль, вас пракінулі міма новага этапу. Скажы, у вас увогуле была нейкая размова з прадусарамі гэтага праекту, ці ўсё скончылася вось гэтай фармальнай адмовай? Увогуле была такая гісторыя, што яны нас недзе там заўважылі, напісалі самі, ці не хочам мы прыняць удзел. Мы, канешне, захацелі прыняць удзел, бо гэта вялікі такі стрэс, прыемны і цікавы, як працаваць на тэлевізіі цэлы дзень, ты там сядзіш, даволі такі складаны шоу-бізнес, але мы класна спелі песню, пазнаёміліся з чальцамі журы, калі вы хочаце, можаце онлайн знайсці гэты выступ, там ажно яны сидзелі, такі, ў замілаванні, ў захапленні, але пазней нам адмовілі без паведамлення прычын, нам окей. Таму што вельмі вялікі склад, спевы, дзяўчыны са сваімі дзецьмі, сем'ямі, з працамі. І мне падаецца, што проста прадусар праекту «Мам Талент» добра разумеў, што гэта будзе складана выцягнуць такога артыста. У нас было ўсё за, мы выйгралі. Так, быў, то бок далей не пашлі, таму што вельмі складана такую вялікую групу развіваць. Мне падаецца, толькі вось гэта прадусарскія складанасці паўплывалі на гэта. Думаеш, беларускай, што мы эмігранткі? Дарэчы, нешта такое змянілася, калі мы сказалі, што mamy досвед эміграцыйны. Так і запішам. Бо ўжо да цудаземцаў, калі ласка. Я ўсё ж такі спадзяюся, што гэтая гісторыя, яна вось акурат праз складанасці са складам адбывалася, не праз вашу беларускасць. Але ў мяне вось пытанне, ці ўвогуле часта прыходзяць на вашыя выступы, на выступы шумы ці спеваў палякі, ці атрымліваеце вы ад іх фідбэк нейкі? Мы атрымліваем, напрыклад, са спевам, як і проста з жаночымі групамі, якіх я вучу спяваць традыцыйныя спевы, мы займаемся ў розных інстытуцыях горада. І людзі, якія працуюць у гэтых інстытуцыях, яны заўсёды прыходзяць то на рэпетыцыі, то людзі з вуліцы, то проста нейкія мінакі пачулі і зайшлі. І заўсёды ёсць стасункі пра нашу традыцыйную культуру. І вось тыя палякі, з якімі мы ўжо мелі размовы, яны кажуць, што нам так шкада, што вось вы захавалі свой такі этнічны код культурны. А тут, здаецца, толькі на Белападляшшы захавалася гэта. І вось гэта таксама такая вельмі прыгожая, моцная кропка культурнай сустрэчы вось дзвюх культур, польскай і беларускай. Таму што мы памежныя, лічы, што гэта наша агульная культурная спадчына. І тут ёсць пра што сустрэцца, пагаварыць і паспяваць. Я спадзяюся, што і сустрэчы з беларусамі будуць адбывацца часцей, і вельмі ўдзячны вам, сябры, за тое, што вы глядзіце гэтую трансляцыю, падтрымліваеце праекты музыкантаў данатамі, таму што данаты, якія вы сёння зробіце падчас гэтай трансляцыі, пойдуць на вельмі карысную справу. Я хачу, каб вы пра гэта распавялі крыху падрабязней. Здарылася так, што адна з нашых знаёмых дзяўчын з музычнай тусоўкі захварэла, і яна вельмі маладая, баіцца, што не зможа мець дзетак, і таму ёй спатрэбіцца грошы на тое, каб зрабіць гэтае замарожванне яйцэклетак і пакінуць ёй магчымасць стаць мамай. І мы вось сёння атрымалі гэтую навіну і вырашылі, што вашу дапамогу мы накіруем на дзяўчыну, якая вось змагаецца за такую светлую мэту. Тым больш спадарства, што сёння чалавек, які зробіць самы вялікі данат падчас трансляцыі, атрымае яшчэ і адмысловы падарунак ад шумы. Раскажыце, калі ласка, што гэта будзе? Гэта будзе 2 падарунка. Першы гэта наш вініл Багна, які мы, дарэчы, мы рабілі майстар гэтых трэкаў у Лондоне, і таму тое, як вы чуеце гук у лайв-канцэрце, і тое, як вы пачуеце на вініле, яны крыху розныя. І калі вы любіце такі адэпт акустыкі, то вам спадабаецца гэтая розніца. І другі падарунак гэта наша цішотка. Можаш не раскрываць, потым чалавек раскрые. Гэта наша цішотка, там чорная ці колеру багны? Колера багны, так, там колера багны. І, дарэчы, у дызайне наш дызайнер, ён выкарыстоўваў мапу беларускіх балот, каб вось зрабіць гэты рысунак таксама і на нашым мерчы. Так што будзем радыя падарыць. Ну хіба гэта не прыгажосць спадарства? Хутчэй ляціце данаціць і глядзіце цудоўны канцэрт, які мы зараз працягваем.
А я, як люблю ваши песні. Дякую, сябры. Хочу зрабіць важную вестку зараз. Ведаеце, мова жыве не толькі тады, калі на ёй спяваюць песні, калі на ёй пішуць кнігі, але і калі на яе перакладаюць класіку. І вось нешта такое я зараз трымаю вось проста ў руках. Гэта раман Мірэм Петрасян «Дом у якім». У дзесятых гэта была абсалютна культавая штука, абсалютна культавая кніга, якая нарадзілася проста з нататак. Вось проста з нататак, якія Мірэям публікавала ў ЖЖ, і паступова ў іх нататках з'явілася такая фан-база, што выдаўцы проста сталі ў чаргу, каб надрукаваць гэты раман. Чаму? Ну, таму што пра падлеткаў ніхто не пісаў вось так, як яна, і пра іх увогуле мала пішуць і гавораць пра іх болі. А ў Петрасян гэта атрымалася зрабіць вельмі дакладна і без фанаберыстасці. Ну і вось вынік. Таму такая бунтарская кніга проста мусіла выйсці па-беларуску, і дзякую выдавецтву Гутенберг, што зрабілі гэта. Тут 776 старонак, але не пужайцеся. Яна чытаецца вельмі лёгка, і неважна, зараз вам 12 ці 60, сапраўдная літаратура не ведае ўзросту. Набывайце гэтую кнігу, калі ласачка, на сайце выдавецтва Гутенберг. Там вас чакае адмысловы сюрпрыз ад міністра сепультуры. Усе падрабязнасці шукайце ў чаце і ў апісанні да гэтага відэа. 10% зніжкі на ўсю замову да канца лета. Ну чаго вы яшчэ чакаеце? Дзякую вам за ўвагу, а цяпер працягваем размову з цудоўнымі музыкантамі, якія сёння спяваюць спецыяльна для вас. Сябры,
Я заўважыў, што апошнім часам у шумы не так шмат сольных канцэртаў і часцей за ўсё вас можна сустрэць на фестывалі «Варушняк», і вы ж яго і суарганізатары яшчэ. Гэты фестываль у вас шмат высілкаў увогуле адбірае? Шмат высілкаў, шмат грошай, шмат энергіі. Мы ўжо думалі па шчырасці ў гэтым годзе можа кінуць, але не змаглі. Таму што так многа туды ўклалі, што неяк стала шкада, ведаеш, кідаць гэтага дзіцёнка. Таму мы склаліся зноў каманду і зрабілі, і сёлета быў вельмі магічны і чароўны «Варушняк», так што мы вырашылі не кідаць гэтую справу. Сапраўды, у нас было вельмі шмат энергіі ўкладзена ў «Варушняк», і неяк шуму мы так пакінулі збоку крыху, таму што ну вось, а цяпер пакрысе вяртаемся. Пакуль тут былі ў эміграцыі, варушылі «Варушняк», варушылі спевы, і вось цяпер ужо крыху неяк так супакоіліся і зноў вяртаем. У фокус ставім свой уласны праект «Шума». Ну, я спадзяюся, што зараз спадарства ў чаце са мной пагадзіцца, што мы ўсе вельмі чакаем вяртання шумы. І хацеў яшчэ пра «Варушняк» у вас спытацца, а ці задаволеныя вы ўвогуле тым, як фестываль адгукаецца беларусам? Ці вы чакалі большага? Мы вельмі задаволеныя, і мы задаволеныя яшчэ больш тым, як моцна гэты фестываль адгукаецца ў польскай прасторы. Польскія музыкі, прамоўтары ведаюць пра яго, прыходзяць, назіраюць за тым, як мы працуем, выказваюць вельмі шмат павагі і падзякі за тое, як мы трымаем і нясем свой беларускі код. Паўтаруся, што нам, беларусам, як вось літоўцам, неяк так пашанцавала захаваць гэтую аўтэнтыку, а тут не, для людзей гэта вау-эфект мае. Больш за тое, у нас на Беларусі вельмі многа таленавітых прадусараў музыкі, артыстаў, мы іх все намагаемся сабраць у «Варушняк», і таксама польская аўдыторыя бачыць, што сябе складае тут беларуская дыяспара вось у гэтым культурным слоі. Так што на «Варушняк» заўсёды добрыя нейкія рэцэнзіі мы атрымоўваем, падзякі, да нас прыязджаюць людзі і з Францыі, з Кіпра. Нават валанцёры прылятаюць з іншых краін за свой рахунак, проста каб разам паварушыцца, дапамагчы зрабіць, напрыклад, вогнішча ці нейкі там дэкор на сцэну. Так што гэта моцнае. Хацелі б таксама перадаць нашым валанцёрам вялікае прывітанне і падзякі, асабліва Косці з Кіпра, які столькі варушнікоў з намі сумесна зрабіў. Клас. Спадарства, калі вы хочаце сказаць дзякуй цудоўным музыкантам і арганізатарам яшчэ і за «Варушняк», то зрабіць гэта можна, вось адсканаваўшы QR-код, які вы зараз бачыце на экране, і зрабіўшы данат, тым больш, што сёння мы яшчэ і збіраем на важную справу гэтыя грошыкі. Спадарства, я вось што хацеў вас запытаць, падзяліцца сваімі назіраннямі. Па маіх адчуваннях, шума пачынала вось з трэндавай электроннай музыкі ў духу мадэрат і паступова ўсё глыбей зануралася ў нейкі андэграунд. Гэта ваш такі пошук новай аўдыторыі ці ўласнае адчуванне таго, як мусіць выглядаць сучасная электронная музыка? Мы неяк з Лёшам сядзелі пасля чарговага мерапрыемства, тыпу быў такі VIP дзень народзінаў, куды мы прыехалі, вельмі ўсё дорага-багата, мы сыгралі выдатны канцэрт і сядзелі, уже папівалі віно. Я кажу: Лёша, скажы, калі ласка, як шмат бы ты хацеў славы, вось, ну, каб цябе ведалі, напрыклад, як Мадонна ці Бьорк, гатовы? Ён кажа: ой, не, я хацеў бы больш сціпла, каб яшчэ заставаўся час на сям'ю, на ўласнае жыццё і гэтак далей. І мы тады, здаецца, прынялі рашэнне, што будзем не рухацца адпаведна кан'юнктуры, а адпаведна таму, як мы сябе адчуваем, якую музыку цяпер слухаем. І вось, ну, пэўна, вы ведаеце, спадарства, што Лёша з'яўляецца суарганізатарам вялікага беларускага фестываля «Зянне», «Сиянне», «Дэршайн». І таму ты заўсёды паказваеш мне самую новую музыку, за што табе, братка, вялікі дзякуй, вельмі шаную цябе за гэта. І што я хацела сказаць, што вось мы прыехалі ў Варшаву, змянілася сцэна, мы атрымалі доступ да большай колькасці фестываляў, бо раней жылі ў Грузіі, я жыла ў Грузіі, там, ну, сцэна толькі тэхна. І вось мы неяк пашырылі свой музычны густ і рамку, межы. Лёша працуе дагэтуль з тэхна-музыкамі, і мы вырашылі, што раз мы ўжо самі неяк рухаемся ў гіпнотык тэхна, мы тусуемся ў гэтым сегменце музычнага рынку, і калі мы ўсё адно працуем там, жывем там, то можна было б сюды прынесці, паказаць беларускі культурны код. Так што мы з Лёшам там, дзе тусуемся, працуем, туды беларушчыну і прапіхваем. Вось цяпер у нас такі густ. З намі працуе некалькі прадусараў, адзін у Беларусі, другі па свету ездзіць туды-сюды. Вось, так што мы за тое, што дзе нарадзіўся, там і прыхадзіўся, як кажуць. Дзе працуем, дзе тусуемся, туды і паказваем сваю беларускую культуру.
Гучыць цудоўна, і я шчыра захапляюся тым, як вы гэта робіце. Дзякуй. Дзякуй вам за гэта. Я ведаю, што ў вас ёсць яшчэ адзін напрамак дзейнасці, гэта музычная тэрапія, і гэта сапраўды гучыць вельмі цікава. Можаце распавесці пра гэта падрабязней, як гэта ўвогуле выглядае? Так, я раблю такія адмысловыя працэсы, якія называюцца гукавыя ванны. Вось уявіце, прыходзяць людзі, кладуцца на ёга-маты, закрываюць вочы, накрываюцца коўдрачкай, і цягам часу і 20 хвілін дзяўчаты ходзяць вакол гэтых лежачых кліентаў і спяваюць песні. Там можа быць шэпт, нейкія такія вельмі далікатныя гукі. Я працую ў вобласці вакальнай і музычнай тэрапіі, атрымала адмысловую адукацыю, ведаю, як гук уплывае на наш стан, на падсвядомасць, увогуле на наш такі, на нашы эмоцыі. І вось слухачы, якія даўно прывязаныя да шуму, ведаюць, што я змяніла крыху вакальную манеру, больш такія нізкія ноты, воу-воу. Я гэта раблю для таго, каб я сталею, і больш актыўна на мяне ліпне такая праекцыя маці. І вось я спрабую праз голас, праз нашу музыку, па-першае, супакойваць людзей, крыху іх так гушкаць, гойдаць, нібыта ў калысцы. Вы бачыце, што тэмп у нас такі мяккі. І вось нізкі голас, ён для нашай падсвядомасці дае такое пасланне, што твая стабільная маці побач з табой. І вось калі людзі слухаюць гэтыя песні, нізкі голас, псіхаакустычныя фішкі ўсялякія, псіхіка супакойваецца, і сапраўды людзі потым кажуць, што пасля канцэртаў вельмі такія напітаныя, нібыта іх палюбілі, паціскалі, паабдымалі, вось так гэта ўспрымаецца. І акрамя таго, што мы ў шуме выкарыстоўваем псіхаакустычныя ўсялякія гукі, як гук уплывае на чалавека, мы таксама робім трэкі выключна для музычнай тэрапіі. Гэта вакальная музыка, там вельмі шмат планаў, шэпты, розныя гукі, гэта ўсё прысыпляе чалавека да трансавага стану, і вось калі чалавек трансуе, можна тады ўжо пачынаць тэрапеўтычную работу. Вось так вядзецца. Так што цяпер пішам адмысловую такую праграму выключна для тэрапеўтычных сесій. Вау, гэта вельмі крута гучыць, і мне падаецца, што ўсім нам, беларусам, вось трэба такая тэрапія. абдымашкі, тэрапія, гушканне. І я спадзяюся, што гэтыя сеансы, яны будуць карыстацца папулярнасцю, таму што шмат каму гэта сапраўды патрэбна. І ў прынцыпе ж першакрыніцы, аўтэнтычныя спевы часткова выконвалі вось гэтую ролю таксама нейкай музычнай тэрапіі. У гэтым ты бачыш нейкую працяг традыцыі беларускай? Канешне, таму што, напрыклад, вось калегі ў вакальнай музычнай тэрапіі, якія працуюць у балтыйскім рэгіёне, збольшага працуюць менавіта з беларускімі песнямі, таму што там ёсць адмысловыя гучанне спеву, адмысловыя інтэрвалы, наслаенні голасу, і праз прызму вакальнай тэрапіі музычнай можна любы спеў разабраць вось так па маленечкіх дэталях, як і што адгукаецца нашай псіхікай на адмысловыя гукі. Дарэчы, калі пагугліце, у меня ёсць такая лекцыя на Spotify вісіць, як раней нашыя продкі выкарыстоўвалі спевы замест псіхатэрапіі. І вы пабачыце і пачуеце, колькі шмат рэсурсу тэрапеўтычнага, вось гэтага traditional healing ёсць у нашай роднай культуры. Так што не праходзьце міма, слухайце сваё, і вось можна сябе падрамантаваць крыху праз уласную культуру. Слухайце сваё, глядзіце сваё і, канешне, падтрымлівайце сваё, калі ласачка. Кажыце дзякуй цудоўным музыкантам, якія граюць сёння спецыяльна для вас. Падтрымлівайце праект, які існуе таксама выключна дзякуючы вашай падтрымцы. А мы працягваем глядзець і слухаць чароўны канцэрт шумы. І мы паказваем песні, якія яшчэ нідзе не рэлізнутыя. Вось перадапошні трэк і гэты, які называецца «Сёстра». Там вельмі, дарэчы, драматычны такі сюжэт. Спадзяюся, у вас таксама будзе скура дыбам стаяць, як мая, калі яе выконваю.
Дарэчы, калі спяваеш традыцыйныя спевы, гэта такі класны воркаут для цела. І ёсць некаторыя песні, пакуль праспяваеш, так 7 патоў сыходзіць, як у спартыўнай зале. Добры вечар, гаспадару, гэта тая самая песня воркаут, яе даволі складана спяваць, такая яна вельмі... Вы пачуеце. І, дарэчы, звычайна я вучу песні, якія спявалі жанчыны у традыцыйных рытуалах, абрадах. А тут у адной лекцыі я выпадкова натрапіла на спеў, які спявалі мужчыны. І гэта веснавы спеў, з якім абыходзілі мужчынскія кампаніі двары. Ад хаты да хаты хадзілі мужыкі і спявалі. Гэта такая малітва, заклён, замова, там, а вечар добры гаспадару, няхай так будзе, там, і з жаною, з маладою, няхай так будзе, і з дзеткамі, то бок гэта такая песня, падарунак, замова на тое, каб у жыцці ўсё было добра. Так што давайте паспяваем, каб у нас все было добра.
О, таксама вельмі цікавы трек. Можа, ты хочаш распавесці? Зараз, глыток пад... Гэты трек увогуле вельмі знакавы для нас, для шумы. Ты не памятаеш год? У 17-м годзе. Боже, на колькі мы гадоў раз? Што было? Аднойчы да нас звярнуўся адзін наш з тусоўкі сябр і кажа: давайте запілім народнае техно. Ну і мы выбралі трек, я запісала акапелы, і мы аддалі на гэты рэліз, каб зрабілі нам этна-тэхна. І гэта была пласцінка з вялікай колькасцю прадусераў, якія працавалі з адным так трекам, з трекам «Хатка». І ён атрымаўся такі, ну, такі вельмі напружаны, бо мы ўжо з'ехалі тады з Беларусі і дагэтуль вельмі сумуем і тужым па дому. І аднойчы мы прыехалі ў Грузію, у Батумі, так, і пайшлі граць гэты трек, і там сабралася беларуская дыяспара, і калі я пачала пець там «Добрый вечор, холодная хатка, няродная матка». Вось гэтая холодная хатка, няродная матка, просто быў гэты спеў нейкім гімнам грузінскай дыяспары беларускай. Вось, ён для мяне такі складаны, вельмі такі агрэсіўны, вось для мяне так і выглядае «Туга па дому». Складана і агрэсіўны. Я вельмі злуюся, што не магу быць там, дзе хачу. Так што пакажам «Хатку».
Дзякую, гэта сапраўды трэк, які вось прабірае да дрыжыкаў, да мурашоў па скуры і вельмі балюча, што вось мы зараз вось у такіх абставінах, і я б хацеў вось акурат з вамі паразмаўляць пра эміграцыю. Ці моцна змянілася вашае жыццё ў параўнанні з Беларусі ў эміграцыі? Маё змянілася больш псіхаэмацыйна. Я вось перажила 3 хвалі, ты, дарэчы, таксама 3 хвалі эміграцыі. Украіна, Грузія, Польша, у цябе 2, окей. Але якая драматычная была беларуская хваля. Што я хацела сказаць, што мне гэта моцна праз некалькі гадоў, такая жанчына моцная, цярплівая, але тут вось 2 гады пражыла, і нешта моцна гэта адбілася на маіх станах. Вось дэпрэсія, ўсё такое, вельмі было складана, але з дапамогай музыкі і людзей выскаралася, і цяпер спрабую глядзець на жыццё як на новыя дзверы, якія адчыняюцца перада мной. Напрыклад, складана было б зрабіць праект тыпу спевы ў Беларусі, такі вялікі, фоткацца на Vogue, выступаць на фестывалях, а тут гэта магчыма. Вось, і зрабіць свой фестываль у Беларусі цяпер даволі складана, вельмі складана, спачуваю ўсім, немагчыма, але неяк людзі робяць, а тут гэта магчыма, ёсць свае цяжкасці, то бок нешта я страціла, нешта атрымала, але моцна тужу па дому. І вельмі радая, што ўсё ж такі тут у эміграцыі ёсць магчымасць займацца вось менавіта стварэннем культуры, базіраванай на беларускім традыцыйным кодзе. Лёша, што ў цябе? Так. У меня был моцны проект в Беларуси. Вельмі шмат людей збирали, и был свой некий клуб. Поближе. Вот. Тут, конечно, здесь на 3-й год я уже добро себя отчуваю и стою на ногах. Можно робить крутые речи и работать с крутыми артистами. Это вельмі допомагает далее. Вот. Депрессии у меня нема. Молодец! Хорошо кушаешь, добро спишь. Так. Як увогуле зараз выжываць беларускім музыкантам у эміграцыі? Наколькі гэта складаны шлях? Гэта складана, таму што калі хочацца зарабляць грошы, тут трэба быць альбо прафесійным музыкам, уладкавацца на працу ў аркестр ці выкладаць што-небудзь так у адмысловых інстытуцыях, альбо быць вельмі яркім персанажам з інды-сцэны. То бок змірыцца з тым, што ты аднойчы капітуліруеш перад сваім талентам і не чакаеш там на нейкія вялікія грошы, то бок трэба прыняць такую праўду жыцця. Вось я спявачка, артыстка, я гэта люблю, я буду гэта рабіць, не гледзячы ні на што. Але гэта мала корміць. Вось, як выжываць, я заўсёды раю спыніцца, супакоіцца і паглядзець, якія яшчэ кампетэнцыі чалавек мае, альбо якія зацікаўленасці, куды кліча ягоны апетыт. Можна тут рэзка змяніць сваю кар'еру і вось пачаць жыццё наноў. Я за тое, каб заўсёды ўкладаць у свае станы, клапаціцца пра сябе, павялічваць свае кампетэнцыі, глядзець, як іх можна манетызаваць. А так, збольшага музыканты тут жывуць крытычнае жыццё, нехта на СТО калёсы круціць, нехта там у касе сядзіць і гэтак далей. Это вялікая драма, бо дома неяк, як кажуць, так ведаеш, ціхай сапай пакрысе нешта там варушыліся і рабілі, то тут па многім музыкам, якія не змаглі тут знайсці сябе ў музыцы, гэта вельмі моцна ўдарыла, менавіта па ідэнтычнасці, што чалавек больш не музыка, а там, не ведаю, стораж ці прыбіральшчыца, гэта цяжка. Гэта сапраўды вялікая трагедыя нашай культуры, і мне заўсёды балюча, калі я бачу, чую такія гісторыі. Але не менш балюча чуць гісторыі пра тое, як людзі паступова губляюць сувязь з Беларусю. У вас гэтая сувязь, яна захоўваецца, сувязь з нейкімі месцамі, сувязь з нейкімі людзьмі, ці шмат вы падтрымліваеце нейкіх стасункаў з людзьмі ўнутры Беларусі? У мяне там ёсць, цяпер там жывуць бабуля, дзядуля, маці, і мы стасуемся штодня. Таксама ёсць некалькі сяброў, ёсць прамоўтары, музыкі, якія там засталіся, ёсць адзін саунд-прадусераў, які стварае для нас таксама трэкі. І мы заўсёды на сувязі з Беларусю. Калі, напрыклад, у мяне дома лянівы ранак, то мы любім з маёй дачкой адкрыць інстаграм і паплакаць разам над аккаунтам Димит Бай. Вось, паглядзець там на зуброў, на птушкі, на азёры. Так што з домам у нас сувязь есть, і яна для мяне вельмі драматычна балючая. Я не магу туды паехаць, я сумую моцна, маё цела сумуе, я сню, не ведаю, вуліцы.
лясы. І я ведаю пра сябе, што калі я басанож хаджу па беларускаму лесу, я адчуваю, што гэта моя зямля, мой дом. А калі вось басанож па літоўскім, па польскім, нешта не тое. Адчуваецца, што я ў гасцях. Так што, Лёша, а ў цябе як? Беларуси там трэба ехаць. Калі не ведаю, але скора сюды паедзем. Я таксама вельмі на гэта спадзяюся і спадзяюся, сябры, вы таксама з намі пагадзіцеся, што мы вернемся ў Беларусь і будзем будаваць нашу бацькаўшчыну так, як мы гэта бачым і так, як мы, людзі, гэта хочам. Але вось маё пытанне пра тое, ці не губляецца нейкая метафізічная сувязь з краінай і ці не перашкаджае гэта пісаць новы матэрыял? Перашкаджаць увогуле не перашкаджае, наадварот, ад гэтай тугі можна ўзяць шмат энергіі і перакласці яе ў творчасць. Ці губляецца неяк сувязь? Я магу сказаць на прыкладзе сваёй дачкі. Яна, калі, напрыклад, са мной стасуецца, яна выбірае расейскую мову. Калі мы выходзім за межы сям'і і ёсць нейкая ўвага з боку палякаў ці іншых краін, яна заўсёды выпячвае першасна сваю беларускую ідэнтычнасць, распавядае, што я з Беларусі, спявае там спевы, паказвае нашу культуру. Я бачу, што па ёй сувязь з радзімай такая, хістаецца, яна шмат мовамі, якімі ўжо карыстаецца, то бок мы з ёй працуем над такой стрункай сувяззю, што мы глядзім акаунты, гаворым па беларускай мове. На беларускай мове ёсць, напрыклад, у нашым асяроддзі мае сябры і сяброўкі, якія з маёй дачкой прынялі такое рашэнне выключна на беларускай мове размаўляць. І гэта такі кантрыб'юшн. І вось што я бачу тут, даволі складана бывае трымацца выключна беларускай мовы, ці нешта такое, але вось калі жывеш у беларускім племені, все адно нехта прыходзіць і нешта дадому прыносіць. Вось адна дзяўчына прыехала, прывезла мне кулёк беларускай зямлі. Нехта там зефірак і, не ведаю, бялізну, як называецца наш Марк Фармель. Вось такія падаруначкі з дому. І з дачкой мы заўсёды гаворым пра Беларусь, як важна ведаць сваю радзіму, карані, як складаецца ідэнтычнасць, які ў яе ёсць. Адзін, і помню, у нас быў такі выпадак, мы ехалі з табой у машыне, і нас запрасілі граць у іншую краіну і кажуць толькі: прыбярыце, калі ласка, шума BY, напішыце шума PL. Мы такія селі, нешта балюча, напішам шума DO. Калі трэба схаваць BY, то хаця б гэта будзе не PL. То бок, калі ад'язджаеш ад дому, становіцца ясна, як важна гэтая сувязь. Для кагосьці становіцца ясна, што яна ніколі не была важнай, і гэта таксама ок. Толькі ад'ехаўшы, можна зразумець, якая ў цябе сувязь з домам насамрэч. Гэта сапраўды так, і я пра сувязь з домам зараз працягну размову. Адкрыю вам таямніцу. Заўсёды ў топах праглядаў на Міністэрстве сепультуры і на сепультуры Элайф Барысаў. Нечакана Барысаў, мае землякі, але і Лёшыны таксама. Таму, карыстаючыся момантам, Лёша, можаш перадаць прывітанне усяму нашаму барысаўскаму кам'юніці. Пацаны, привет. Юра Мэджик. Так, Матуля, я ў тэлебачанні. А яшчэ ў мяне для вас ёсць, спадарства, сур'ёзная заява. Калі вы будзеце сябе паводзіць вось так пасіўна, я возьму і забяру падарунак, які сёння падрыхтавала для вас шума, таму што я зрабіў данат. Так, это чыцерства крыху, але я гаспадар праекта і магу сабе гэта дазволіць. Таму давайце, паспрабуйце, перабейце. Гэта робіцца проста, усяго 3 клікі, і вы ўжо заданацілі на гэты цудоўны праект і музыкантам, якія сёння пераводзяць грошы на важную справу. Таму, спадарства, давайце працягваць слухаць, глядзець канцэрт і данаціць на яго. Працягваем. Хачу таксама распавесці, што у любой музыцы ёсць трэкі такія, якія гурт выконвае у студыі, каб запісаць іх і зрабіць рэліз, але ёсць некаторыя трэкі, якія можна крыху змяняць, расцягваць і граць іх у фармаце лайв, то бок для фестывалей, для жывых канцэртаў, каб расцягнуць час, больш пабавіцца з людзьмі, даць ім патанчыць. І вось зараз мы вам пакажам адзін з такіх трэкаў. Цікава, ці хто-небудзь здагадаецца, што гэта за риорк.
нас там, што у нас? Дуб, гэта, памятаеш, мы былі калі ў Грузіі з мілай коткай ездзілі ў горы, запісвалі гэтую песню, знайшлі нейкую старую царкву, палезлі на гару і запісалі капелу, сабралі столькі турыстаў навокал, ну вось а пазней зрабілі і электронны трэк. Гэта таксама такая лайф-версія, пад якую людзі звычайна там не трацяць свае інтэлектуальныя сілы, проста слухаюць біток, гармонію і танчаць. Гэта музыка для фестываляў. Ох, дзякую вам. Гэта сапраўды чароўна. Там, дарэчы, напрыканцы, ну, калі вось такія лайф-трэкі для выключна фестываляў, не для рэлізаў, там можа быць такая, як я і называю для сябе, студыйная брудная работа. У сэнсе, што можа паўтарацца па кальцу, па луку, адно і той же радок, альбо падчас аднаго трэку 2-4 песні складаюцца кампіляцыю. Тут 2, і з-пад дуба, і з-пад кореня, і ёсць яшчэ, ты не памятаеш прозвішча мужчыны, які спявае? Такі даследчык беларускай этнамузыкалогіі, і ён спяваў жаночыя песні. Вось гэтая песня «Заклён Перуна», «На дождж», яна вельмі такая знакамітая. Вось мы яе забралі сюды ў электронную аранжыроўку. Супер. Слухайце, я вось пра што хацеў з вамі паразмаўляць. Акурат ты загаварыла пра фестывалі.
Вось у мяне ёсць адчуванне, што ўспрыманне музыкі на рэйвах і на канцэртах яно вельмі адрозніваецца. Але я Гэта магу праўда. меркаваць пра гэта як слухач з залі. Што вы скажаце як музыканты пра гэта? Ты маеш і канцэртную, і рэйверскую. Не хочаш. Што я думаю на гэты конт? Што рэйв – гэта спроба вярнуцца ў жывоцік да мамы, адчуць нейкі такі першабытнасны стук сэрца і проста аддацца гуку і танчыць, стаць такой жывёлай без пашпарту, без нейкіх сацыяльных дасягненняў, проста голае цела, твая падсвядомасць, рытм, цемра, і ты вытанцоўваеш свайго звера. Канцэрты – гэта больш такая эстэтычная ежа, дзе па-другому аранжыраваная прастора, людзі ў кантакце з артыстамі, адно з адным, з музыкай. Рэйвы – гэта проста твой звер і музыка. Канцэрты – гэта больш камунікацыі менавіта з артыстамі. Вось я так бачу розніцу. І адчуваю сябе па-рознаму на канцэртах і на рэйвах. А ты? Я вельмі Окей. Лёша, ты што любіш больш, канцэрты ці рэйвы? Рэйвы. І канцэрты таксама. Я вось не ведаю, дарэчы, што я люблю больш. Калі мы на рэйвах выступаем, то гэта проста вось, такі абмен энергіяй на такім жывёльным узроўні. Калі канцэрты, то гэта ўжо людзі больш акуратна слухаюць, пра што спевы нейкія такія. Я люблю яшчэ падчас канцэртаў павяшчаць што-небудзь важнае, пра важнасць быць сабой, ведаць сваё. Так што для мяне ёсць вялікая розніца. Я б хацеў зараз зачытаць пытанні, якія прыйшлі да нас у чат ад гледачоў гэтай трансляцыі. Яны таксама ёсць. Гэтае пытанне гледачы таксама ёсць. Прывітанне ўсім, хто нас глядзіць. Пытанне першае. Ці не было думак альбо спробаў прапанаваць сваю музыку для фільмаў альбо гульняў? Для гульняў крыху у нас нешта ўзялі, для фільмаў у нас бяруць таксама ў незалежнае кіно, вось нашы беларускія, украінскія вытворцы. А можаш канкрэтныя прыклады нейкія прывесці? На жаль, не, бо гэта такое фестывальнае рэдкае кіно, і проста людзі... Я ведаю, што некаторыя былі фільмы па выніках 20-го году, і таксама туды трэкі шумы леглі, бо вельмі шмат было контенту на гэтую тэму. Вось. І мы, звычайна, калі да нас пішуць, мы пытаемся, грошы ёсць, няма, бярыце музыка, шума, гэта музыка для людзей. Гэта вельмі важна таксама рабіць музыку, якую могуць слухаць, глядзець, фільмы беларускія, таму я вас заклікаю падтрымліваць чароўных беларускіх музыкантаў, калі у вас ёсць такая магчымасць, таму што гэта вельмі важна, як мне падаецца, захоўваць хаця б тут, у эміграцыі, нашу беларускую культуру. А што яшчэ тут рабіць? Што яшчэ? У Беларусі гэта нельга рабіць, тут мы можам хоць неяк рыпацца, разумееш? Менавіта тут ёсць хаця б магчымасць не займацца цэнзурай, самацэнзурай і рабіць гэта так, як адчувае творца, а гэта і ёсць сапраўдная культура. І у мяне наступнае пытанне да цябе, Руся, таму што яно было адрасаванае акурат для цябе. Якую песню ты лічыш сваім асабістым абярэгам? Ох, складанае пытанне. Я так люблю свае песні. Вось на дадзены момант першае, што прыйшло ў галаву, гэта трэк «Замова», якім мы звычайна адкрываем альбо закрываем канцэрты. І калі мы да яго дойдзем, то я больш пра яго распавяду. Добра. Слухай, увогуле, у Беларусі вельмі шмат працавалі і працуюць з аўтэнтычным матэрыялам. І я б хацеў прапанаваць зрабіць такі топ ад шумы. Музыкі беларускія, гурты, артысты, сола, якія менавіта працуюць з аўтэнтычным матэрыялам. Каго б вы назвалі? Самыя першыя, хто пачалі гэта рабіць, гурт «Крыві». Там ёсць што паслухаць, і для таго часу была вельмі прагрэсіўная музыка. Гэта, канешне, Тройца, Іван Кірчук. Гэта Лук'янчык, былы калега Кірчука, які таксама ствараў музыку этнічную з эксперыментальнымі рознымі жанрамі. Маша Яр, якая, на жаль, цяпер не выступае, але пакуль грала, гэта быў выкшталцоны матэрыял. Гэта Даша, забыла яе прозвішча, я потым у каментарах напішу. Дашута, якая займаецца групавымі спевамі, вучыць жанчыну менскую, і таксама ў яе быў праект, дзе яна і дзяўчынка другая, яны дзве са скрыпачкамі, на жаль, выпала з галавы. Вось, таксама я
Заўважаю, што некаторыя электронныя прадусеры таксама забіраюць нават сэмплы з шумы, са спеваў ці запрашаюць на месцы ў Беларусі дзяўчын, якія таксама спяваюць аўтэнтычныя спевы. Звярнула ўвагу, што ёсць такія фьюжаны рок-музыка і этніка, але рок-музыка ўжо даўно не маё, проста не магу слухаць. Ужо нібыта спыніўся наш кантакт з рок-музыкай, не качае, але заўважаю, што таксама працуюць з гэтым матэрыялам. Я абяцаю, што ў каментарах прайдуся па імёнах і акуратненька складу вам наш ліст. Ну, я вось падказку невялікую дам. У Наварушняку неяк была калаба спеваў з касарамі, вось праекты Сяржука Доўгушава. Мужчынскія, так. Я ж все па дзеўках, а тут вось мужчынскі пласт, гэта Сяржук Доўгушаў, так. І мы вельмі любім з хлопцамі сустрэцца, паспяваць разам, такі абмен энергіямі. У вас няма планаў на нейкую больш сталую калабу? У нас ёсць калабы такія часовыя, скажем, на зімовы варушняк, на веснавы варушняк, то мы з Сяржуком заўсёды ў кантакце, і вось калі нейкая такая движуха традыцыйная, спісваемся, калі мы абодва хочаш прарэкламаваць пра дзяды, мы збіраемся зрабіць варушняк дзяды і вось зрабіць невялічкую рэканструкцыю абраду гэтага абеду, і вось з Сяржуком таксама на сувязі, як гэта абладзіць усё максімальна традыцыйна. Так што чакайце на дзяды, на калабарацыю і жанчын, мужчын і ўсіх. Клас, я ўпэўнена, гэта будзе фантастычна проста. Вось хацеў акурат запытаць пра канцэрт. Як вы сабе уяўляеце ідэальны канцэрт шумы ў Беларусі? У Беларусі я не ведаю, як ты, Лёша, у меня ёсць дзве такія фантазіі. Першая гэта калі вялікі рэйф па праспекту з дымавымі шашкамі, з гукавымі сістэмамі, ўсе такія рано, што-небудзь такое. А пра канцэрт я вось хацела б у беларускім лесе накрыць велічэзны стол са скацерцямі, з вышыванымі гэтымі палотнамі, накрыць вялізную вячэру, паесці ў лесе, і каб шума сыграла з нашай электроннай музыкай і аркестрам невялічкім. Гэта было б вельмі прыгожа. І атмасферна. І атмасферна. Мы, дарэчы, цяпер вось спрабуем складаць класічную музыку і шуму. Вы ўжо сёння крыху слушалі. Так, пазналі. Вось, і мы зараз распрацоўваем такую праграму, дзе да нас далучацца некалькі класічных музыкантаў, і мы крыху яшчэ разнаабразім сваю музыку. Ого, нечакана. А магчыма, яшчэ б вы назвалі нейкія цікавыя лакацыі, дзе б марылі выступіць, нейкія месцы, магчыма, краіны экзатычныя, дзе б хацелася выступіць? Я ўвогуле люблю выступаць паўсюль, але маё сэрца належыць Беларусі, хутару Лохаўшчына, які знаходзіцца недалёка ад Валожына. Я там купіла зямлю перад тым, як з'ехала. Хацела пабудаваць дом для канцэртаў. Вось зямля стаіць і чакае, калі ўжо можна будзе вярнуцца дадому, зрабіць гэта ўсё і ладзіць там канцэрты на жывой прыродзе. У Бергхайне, так, таксама хацелася б з шумай выступіць, вось парваць гэтыя берлінскія клубы славянскай музыкай, паглядзець, як гэта ўвогуле ўпісваецца ў жыццё сучаснага клубнага чалавека. Я вам шчыра жадаю, каб ваша мара здзейснілася, каб Бергхайн проста на вушах стаяў ад гукаў беларускага гурта шумы. І, сябры, я спадзяюся, вы таксама пра гэта марыце. Мы б усе на гэтым рэйве хацелі пабываць, што ў Беларусі, а што ў Бергхайне, таму калі ласачка, ребята, падтрымлівайце гэты праект, падтрымлівайце музыкантаў, данатьце на добрую справу. Мы зараз працягваем слухаць канцэрт, у нас яшчэ ёсць магчымасць, у вас яшчэ ёсць магчымасць перабіць мой лот і забраць падарунак ад шумы. Таму давайце хуценька заданацім і будзем слухаць, глядзець тое, што адбываецца на сцэне, а там адбываецца сапраўднае чародзейства. Я яшчэ не дагаварыла. Таксама у нас ёсць амбіцыя навучыць максімальную колькасць жанчын спяваць песні традыцыйныя і запоўніць стадыён нарадовы, каб выйшлі беларускія жанчыны і загаласілі. Ну, гэта, канешне, мары, але ўсё адно такое ў галаве нашу. Хто ведае, можа, аднойчы. І вось мы рухаемся да трэка, які называецца «Стряла». Гэта тая частка музыкі, якую мы робім з улікам IDM, ASMR, вось такога, як гэта называецца? Эмбіент музыка. Ёсць такі беларускі музыка
адэпт сінтэзатараў і сінтэзу гуку Мафер, Женя Мафер, і вось мы з ім таксама гэты трек граем, калі робім такія акустычныя, больш тэрапеўтычныя, спакойныя вечарыны. Бо мы сталеем, расцем, і ўжо наша аўдыторыя хоча тусавацца не на рэйвах, а утульненька, на канапкі, слухаць эмбіент. Вось паслухайце, калі ласка.
Ну і што ж, пакрысе. Дарэчы, вось хацела распавесці пра гэты трэк, пыталася шаноўнае спадарства, які мой трэк абярэг. Гэта трэк замова. Гэтую песню спявалі тады, калі прасілі багоў аднесці дождж, вось тучу з дажджом, на суседнюю зямлю, каб напаіць гэтых людзей, каб даць ім ваду, каб яны маглі там цяжарныя жанчыны памыць свае пялюшачкі для дзяцей і гэтак далей. І кожны раз, калі я спяваю, думаю пра тое, што хай бы такі дождж благасці пахутчэй падаў на родную Беларусь, і была магчымасць быць дома на сваёй зямлі. Так што гэта моя такая асабістая песня абярэг, і з вялікай пашанай і гордасцю, гонарам я для вас яе спяю, а Лёша сыграе. Дай на чашу жесту
Фантастика, просто фантастика. Дякую. Дякую вам за гэты цуд. І, спадарства, наша трансляцыя блізіцца да фіналу. У нас яшчэ ёсць некалькі пытанняў з чату, якія Супер. даслалі гледачы. Я хацеў бы іх задаць. Пытанне да Русі, як мацярынства паўплывала на ваш уласны голас, ці змянілася пасля бачання жаночай долі ў беларускай культуры? Змянілася. Пасля мацярынства я перайшла больш у крыло радыкальнага фемінізму. Мне вельмі не падабаецца, як наш грамадства ставіцца да увогуле пытання мацярынства і дзяцей, і жанчын увогуле. Голас мой змяніўся, я больш разняволілася, стала менш баяцца жыцця, менш сароміцца сябе, свайго цела, голасу. То бок мяне мацярынства перакраіла і трансфарміравала ў добры бок, я лічу. Канешне, гэта дрэнна паўплывала на музычную кар'еру, бо шчыра не ведаю, як можна быць і маці, і артысткай, але неяк вось так я разрывалася туды-сюды, і кар'ера крыху пайшла на спад, але тую глыбіню адчування сябе, голасу, спеваў, культуры, камунікацыю з людзьмі, як ствараць музыку, як будаваць кантакт з навакольным светам, вось мацярынства дапамагло мне дасягнуць незвычайнай глыбіні. Няхай канцэртаў не шмат, але тая глыбіня, з якой я жыву цяпер і камунікую са светам, жанчынамі, з дзецьмі, з музыкай, гэта проста іншы свет, і я вельмі шчаслівая. Дзякуй. А калі б твой голас быў стыхіяй, гэта быў бы агонь, вада, паветра ці зямля? Вада! Я вельмі люблю ваду. Вельмі. І маё імя Марына. Маруся, Руся, Марына, марская. Так што я вада. Дзякуй. Дзякуй шчыры. Дзякуй вам, сябры, за тое, што глядзіце сённяшні канцэрт, падтрымлівайце яго. Я заклікаю вас падтрымаць гэты цудоўны праект музыкантаў і добрую справу, на якую сёння мы збіраем грошы донатамі. У вас яшчэ ёсць такая магчымасць. Я зараз хачу падзякаваць усім спонсарам, якія падтрымліваюць праект «Сепультура Элайф» штомесяц, таму што гэта дазваляе нам планаваць наступныя канцэрты і рабіць для вас вось такую прыгажосць, такія цуды. Вы зараз бачыце на экране усіх гэтых добрых людзей, якія падтрымліваюць праект. А я б асабіста хацеў свае падзякі скіраваць зараз да Мова Неўрова, раскошнай Аўдзі, Анастасіі, Ірыны і Даст Інто. Дзякуй вам шчыры за гэтую падтрымку. Дзякуй, што глядзіце нас, дзякуй, што падтрымліваеце. А мы зараз слухаем прыгожую музыку «Шумы».